Вітаю вас, паважаныя слухачы беларусы. Вы слухаеце выпуск онлайнавай духоўнай біблійнай праграмы «Добрая вестка» на беларускай мове. У гэтай праграме мы цікавімся тым, што гаворыцца на старонках Святога Пісання Біблія, і з дапамогай Духа Святого стараемся прыстасоўваць вычытанае да штодзённага жыцця. У гэтым выпуску мы працягваем абмяркоўваць тэму практычнай пабожнасці і будзем засяроджвацца на ролі Божай радасці ў нашых душах. У 15 раздзеле паслання да рымлянаў апостол Павел піша: «Бог надзеі няхай напоўніць вас усякаю радасцю і супакоем у веры, каб памножыць у вас надзею моцаю Духа Святога». Якім способам Бог напаўняе нас сваёю радасцю? Вось я пастараюся даць біблійны адказ на гэтыя пытанні ў перадачы і запрашаю праслухаць, гаворыць Юрый Рапецкі. Любов Христова, яна як сонца, што зяе ў небе над усёй зямлёй. Любов Христова, што параўнацца змагло б у свеце з любов'ю той. Любов святая, любов Христа, яна заўсёды са мной была. Калі я падаў, пяшчотна падымала, і зноў да неба мяне вяла. Калі я падаў, пяшчотна падымала, і зноў да неба мяне вяла. Любов Христова, там на Голгофе страдаў Збавитель за грешных нас. Любов Христова, па путах тяжких от страшной доли Христос нас спас. Любов святая, любовь Христа, яна заўсёды са мной была. Калі я падаў, пяшчотна падымала, і зноў да неба мяне вяла. Калі я падаў, пяшчотна падымала, і зноў да неба мяне вяла. Любов Христова, яна і сёння да сябе ўсіх кліча. Прийди цяпер, прийди да Ісуса, спяшайся хутка, пакуль адкрыта да Бога дзвер. Любов святая, любов Христа, яна заўсёды са мной была. Калі я падаў, пяшчотна падымала, і зноў да неба мяне вяла. Калі я падаў, пяшчотна падымала, і зноў да неба мяне вяла.
Для мяне адзін з найцікавейшых загадаў у Святым Пісанні гучыць гэтак. Радуйцеся заўсёды ў Господе, і зноў кажу, радуйцеся. Чаму гэты імператыў мне асабліва цікавы? Таму, што каманда камусьці заставацца шчаслівым або радасным рэдка падахвочвае яго стацца гэтакім. Пры нармальных сітуацыях чалавек становіцца радасным, калі ён перажывае нешта прыемнае і станоўча адгукаецца на тую ж прывабную рэч, што прапаноўваецца яму. Камандаваць камусьці стаць шчаслівым, ну што ж, это складаная справа. Можа, іно і так ёсць, але апостол Павла ўсё роўна так і напісаў вернікам у Філіпах. Праўда, ён проста не казаў «радуйцеся», а дадаў «у Господе». Это таму, што веруючы ў Хрыста чалавек знаходзіць жыццёвую радасць у тым, што застаецца ў блізкіх адносінах з баўцам Ісусам Христом. Думаецца, вы згодзіцеся са мною, што калі мы глядзім і заўважаем усё, што адбываецца ў нашым свеце, то бачым, што ўсё ж такі пераважная большасць людзей хутчэй за ўсё пераносяць немала журботных момантаў замест шчаслівых. У многіх сапраўднай радасці не знойдзеш. Якімі спосабамі веруючыя ў Хрыста набываюць радасны дух і стаўленне да іншых людзей і Бога? Ведаеце, это даволі слушнае пытанне, і я намерваюся даць сур'ёзны адказ на яго. У Святым Пісанні гаворыцца, што вернікі павінны заставацца радаснымі па двух асноўных прычынах. Перш за ўсё, па прычыне самога Духа Святога, які жыве ў сэрцы верніка, і ён стварае ў ім тое пачуццё вясёласці і радасці. Другая прычына зводзіцца да таго, што сам вернік павінен імкнуцца да радасці, жывучы па гасподніх запаведзях. Усё, што робіцца вернікам, павінна дзейнічаць з тою мэтаю, каб адчуваць Божую блізкасць і спазнаваць ягоныя самыя прыемныя дабраславенні, пакуль мы тут на зямлі. Христос сказаў вучням, і кажа гэта сёння кожнаму з нас: «Я прыйшоў, каб вы мелі жыццё і мелі удосталь». Інакш кажучы, ён прыйшоў для нашага шчасця, каб напаўняць нас сваёю радасцю, нават у тыя моманты, калі перажываем жыццёвыя цяжкасці. Нічога ў жыцці верніка Христовага не адбываецца без сваёй вышэйшай гасподняй мэты, што садзейнічае нашаму духоўнаму дабру і росту ў ім. Біблійныя аўтары не раз сцвярджаюць гэтую праўду, як прыкладам апостол Якуб, які піша: «Вялікай радасцю лічэце, браты мае, калі трапляеце ў розныя спакусы, ведаючы, што выпрабаванне вашай веры робіць цярплівасць, а цярплівасць няхай мае дасканалае дзеянне, каб вы былі дасканалымі і суцэльнымі без аніякага недахопу». Шчаслівы чалавек, які вытрымлівае спакусу, бо, стаўшыся выпрабаваным, ён атрымае венок жыцця, які абяцаў Господ тым, хто любіць яго. Паўтараю думку. Нічога з таго, што здараецца ў жыцці верніка Христовага, не страчана. Усё служыць Божым мэтам для нашага дабра. Не ведаю, ці ты, паважаны слухачу, калісьці чуў пра духоўнага служыцеля ў Расіі Івана Степановича Праханова або не. Ён своечасова служыў суполкам эвангельскіх хрысціян, параскіданым па ўсёй Расіі, Украіне і Беларусі прыблізна ад 1900 году да 1930 гадоў. Ён быў руплівым царкоўным працаўніком і выконваў сваю працу з яўным энтузіязмам і радасцю. Свае ўспаміны ён запісаў і выдаў у кнізе пад назваю «У катле Расіі». Мне вельмі падабаецца ягонае меркаванне аб неабходнасці кожнаму верніку Гасподняму
заставацца аптымістам, нягледзячы на абставіны жыцця, прыемныя або непрыемныя. Прачытаю частку ягоных словаў, якімі ён заклікае нас да духоўнага аптымізму, што значыць да стану радасці. Цытую. «Калі б было магчыма, я хацеў бы выступіць па радыё па ўсім свеце са словамі: не будьце песімістамі, будьце аптымістамі. Песімізм робіць вас слабымі, калі аптымізм робіць вас моцнымі і здольнымі перамагчы ўсё зло, што існуе ў свеце. Я таксама абвясціў бы на цэлы свет. Шлях да гэтага Ісус Христос. Вось гэтакім аказваецца мой зварот да свету. Вучэнне Ісуса Христа ёсць цалкам чысты аптымізм. Як жа могуць ягоныя вучні быць песімістамі? Гэта неверагодна, хоць яно так і бывае. Гэтаму ж я скажу. Вы не разумееце вашага Христа, які сказаў: не могуць плакаць сыны вяселля, пакуль з імі жаніх. Гэта я сказаў я вам, каб радасць моя у вас была, і каб радасць вашая была поўная. Хто завярае сваіх паслядоўнікаў словамі: радасці вашай ніхто не забярэ ў вас? Заклікаю песімістаў пераглядзець сваё духоўнае становішча, і вы знойдзеце, што песімізм – гэта хвароба, якую трэба лячыць. Такім я кажу, калі будуць набліжацца да Христа, Ён жа аздаровіць іх, яны ж забудуць сваю маркоту і будуць зяць як праменні нязгаснага аптымізму вераю ў Ісуса Христа. Канец цытаты. Паважаныя слухачы, словы Івана Праханова перадаюць асабліва падбадзёрлівае паведамленне і служаць стымулам і штуршком для нас сёння, падганяючы нас стаць аптымістамі з радасцю і поўным спадзяваннем на Господа Бога ва ўсіх нашых рашэннях і жыццёвых дзеях. Варта тут жа заўважыць, што Гасподняя радасць у жыцці любога верніка спрыяе ягонаму далейшаму духоўнаму росту і набліжэнню да практычнай пабожнасці. Так, радасць даецца верніку Духам Святым, бо сказана ў адным месцы, што плодам Духа Святого ёсць радасць, хоць веруючы таксама мусіць імкнуцца да персанальнай радасці, чытаючы Біблію і молячася Богу. Апостол Павел піша на гэты конт: «Бог надзеі няхай напоўніць вас усякай радасцю і супакоем у веры, каб памножыць у вас надзею моцаю Духа Святого». Так, без дапамогі ўдзелу Духа Святого мы не маглі б мець і адчуваць сапраўдную радасць. Мы спадзяёмся на яго ва ўсіх справах жыцця. Апрача таго, мы мусім таксама быць у курсе справы адносна тых момантаў, калі радасць можа мала-памалу адступацца ад нас. Якія перашкоды час ад часу нас непакояць і могуць выцягваць з нашых душаў Гасподнюю радасць? Першае, што прыходзіць на думку, гэта нейкі грэх, які мы упусцілі ў сваё жыццё і ў ім не спавядаемся. Мы застаемся ў радасным духу, калі падтрымліваем штодзённыя адносіны з Богам праз малітву і знаёмства з ягоным словам, а калі робім нешта такое, што супраціўляецца Божым запаведзям, то наша блізкасць з Господам страчваецца і знікае. Калі нешта такое мы заўважаем у сабе, то тут жа безадкладна трэба паспавядацца ў сваім граху і вярнуцца да стану цеснай лучнасці з Христом. Грэх можа паказацца прыкладам як зайздрасць да іншага чалавека або нашае жаданне не дараваць іншаму за тое, што ён нас пакрыўдзіў. Тут мы маглі б назваць усялякія себялюбныя грахі, але ўрок у тым, каб заставацца абачлівымі
і заўважаць тыя слабыя моманты ў сваіх адносінах з сабою, іншымі людзьмі і з Господам Богам. Як толькі заўважаем, што неяк адступаемся ад Господа, то тут жа трэба адразу спыніцца і папрасіць у Господа сілы не ставацца сваім грэшным памкненнем. Ён дапаможа нам выйсці з такога становішча і вярнуцца да нармальных адносінаў з ім. Гэта адно, але існуе іншая спакуса. Маюцца на ўвазе тыя моманты, калі мы мераем сваю працу добрымі рэзультатамі і з гэтага хвалімся. Што ж, мы стараемся зрабіць для Бога і ягонай славы нешта добрае, карыснае, і неяк пачынаем хвастацца сваімі паспяховымі дзеямі. Добры прыклад мы знаходзім у дабравесці паводле Лукаша, дзе апісваецца, як Христос адправіў 70 вучняў у розныя месцы, каб там жа яны абвяшчалі добрую вестку ад Бога ўсім людзям, маліліся за хворых і назіралі іхняе цудоўнае аздараўленне Божай сілай. Сказана, што вучні вярталіся назад да Хрыста, кажучы яму, што нават дэманы падпарадкоўваліся іхнім словам. Христос тут жа выказаў цікавую перасцярогу. Ён сказаў: «Не радуйцеся, што духі вам падпарадкоўваюцца, але радуйцеся з таго, што імёны вашы запісаны ў небе». Значыцца, мы можам пакласці за вялікую ацэнку на свае духоўныя дасягненні, а адначасова прапусціць самае галоўнае, што нашы імёны запісаны ў небе, і мы сваім часам будзем поўнасцю збаўлены ад граху і зла. Часамі мы страчваем радасць з тае прычыны, што Бог дазваляе ў нашых жыццях цяжкія абставіны. Можа так быць, што Ён нас праводзіць цераз час выпрабоўвання, а мы таго ж не бачым. Гасподняя радасць пакідае нас, і мы маркоцімся і скардзімся, што ўсё не так. Слова Божае гаворыць пра такія моманты, калі Господ нас дысцыплінуе, і гэта не ёсць радасным перажываннем, а наадварот, журботным. Адчуваецца боль замест радасці, і мы сумуем. Але справа ў тым, што з такіх момантаў і перажыванняў мы павінны вучыцца і падмацоўвацца ў сваёй надзеі на Господа. Усё на сваім месцы, і не трэба ставацца спакусам, калі пакутаем, але трэба без перастанку спадзявацца на Господа і чакаць таго моманту, калі Ён пашле нам сваю палёгку. Той час прыйдзе, калі мы не перастанем далей спадзявацца на Яго. Не ставацца спакусам, калі пераносім нейкую цяжкасць, гэта адно, што мы можам рабіць, а што іншае? Самае галоўнае — працягваць чытаць Біблію, каб пастаянна чуць Божы голас для нас. Можа так стацца, што я перанашу нейкую цяжкасць і маю патрэбу ў духоўным падбадзёрванні. Дзе ж знайсці яго? У Божым слове. Я магу папасці на словы псалмаспевака, якія мы заўважаем у 50-м раздзеле псалтыра. Словы гэтакія: «Кліч мяне, гэта значыць Господа, у дзень трывогі, і я выратую цябе, і будзеш ушаноўваць мяне». Або такое месца з кнігі плача прарока Єреміі: «Гэта міласэрнасць Господа, што мы не загінулі, бо не спынілася літасць ягоная. Яна аднаўляецца кожную раніцу. Вялікая вернасць твая. Господ, гэта частка моя, казала душа моя. Дзеля гэтага я спадзяюся на яго. Добры Господ да тых, якія на яго спадзяюцца, да душы, якая шукае яго. Добра мець надзею і маўкліва чакаць збаўлення ад Господа». Вось гэтакія месцы ў Слове Божым нас падтрымоўваюць і падбадзёрваюць. Слухачы, ва ўсіх справах жыцця трэба адкрываць свае сэрцы Господу Богу і спадзявацца на ягонае кіраванне намі. Не забудземся аб тым,
што паводле ягонага слова, калі мы застаёмся блізка да яго і спадзяёмся на яго, усё, што збываецца ў нашым жыцці, служыць на дабро нам. Ён нас не пакідае, а стаіць каля нас і Духам Святым нас падмацоўвае. Калі маем патрэбу ў суцяшэнні, то можам звярнуцца да яго ў любы момант і папрасіць у яго дапамогі і падтрымкі. Ён адкажа, і мы будзем адчуваць ягоную блізкасць і прысутнасць. Нашая радасць не залежыць ад жыццёвых абставін, а ад таго, што нашы імёны запісаныя ў нябеснай кніжцы, што значыць, нас чакае слаўная будучыня з Господам у нябесным царстве. Нашая радасць толькі можа быць заснаванай у Господе, які застаецца з намі і Духам Святым жыве ў нас. Таму будзьма цешыцца з гэтай рэчаіснасці і дапамажы нам у гэтым жа, Господзе Божа. Амен. Нам Твоя
Шановні слухачі, приходимо к концу передачі. Ми закранули питання Божої радості у наших серцях. Ці кожен з нас відчуває Господню радість у собі? Сподіваюся, що так. Але коли ні, то можемо просити її у Господа через молитву. Быть счастливым – вот это одно, а быть радостным несе с собою глибейшее значение. Ми можемо переживати сумні речі в житті, але, будучи віруючими у Збавцю Ісуса Христа, ми повинні відчувати радість у Господі Богу. Як ми чули, апостол Павел загадав нам заставатися радісними у Богу, у Христі. Давайте попросимо Його ігони глибейшої радості. Літостивий Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти готовий наповняти нас Твоєю радостю. Ти ведаєш і бачиш обставини наших життів, і в гэтым розумієш нас лепш за любого іншого чоловіка. Наша надія на Тебе, і ми просимо, каб Ти керував усіми справами у наших життях. Нам потрібна і Твоя допомога і вділ, і гэтага ж просим. Признаем, что без Духа Святого мы не могли переживать Твою радость, тому и просим далее Твоей близкости, и каб Ты наполнял нас Своей радостью, незалежно от наших теперешних обставин. Мы загодя дякуем Тобі за Твою працу у наших ситуаціях. Мабуть, нехто з наших слухачів має потребу у Твоїм супокої. Просим, наповни такую душу Твоїм миром. Може, нехто має потребу у фізичному ляченні. Просим Твоего оздоровления такой особе. Мы сподіваємося на Твое дальнейшее подмацовывание и керование в наших життях, Господи Боже. За все Твоє добрословення ми щиро дякуємо Тобі і просим дальнейшей допомоги в штоденних рішеннях, ідеях. Все это с удячностью у ім'я нашого великого Збавцю Ісуса Христа. Амен. Слухачі, щиро дякую за увагу і зичу вам і вашим Господніх найбагатіших добрословенів. Ведучим передачі «Добрая вестка» був Юрій Рапецький. Запрошую прослухати будучі випуски програми. Підпишіться, щоб отримувати повідомлення об нових випусках. Дик ось, шановні слухачі, до нової зустрічі!